Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна у гэты дзень і ў гэты час са сваёй штотыднёвай аналітычнай праграме у нас у эфіры палітычны аглядальнік, кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, сябра Вольнай Беларусі Павел Усаў. Добрый дзень, спадар Павел. Вітаю. Ну што ж, тут наши гледачы ўжо чакалі вас, яшчэ эфір не пачаўся, ўжо ёсць да вас пытанні, меркаванні і прэтэнзіі. Вольга Варанец піша: сёння Павел Усаў быў у Константина, ну я так разумею, на звычайным раніцы, и этот аналитик обесценил международные встречи политиков. Вот именно политики и главы государств обмениваются визитами, а по словам аналитика Светлана Тихановская только туризмом занимается. Что это, Павел Усов? Манипуляции или элементарный вампиризм? Еще раз ответьте. Так, ну вот мы вампира Усова и притягнем, вытягнем на светло нашей студии, да. Ну, давайте с Азову распачнем. Абсолютно верно, что головы державаў, кіраўнікі державаў сустракаюцца, обмениваются меркаваннями, подписывают дамовы, якія ўплываюць на развіццё двухбаковых ці шматбаковых адносінаў, подписываюць эканамічныя пагадненні, ствараюць адпаведныя умовы палітычныя, эканамічныя для супольнасці ўнутры дзяржавы. Усё гэта, тыя ці іншыя візіты з'яўляюцца вынікам альбо ўнутранай, альбо знешняй палітыкі той ці іншай дзяржавы. І кіраўнікі дзяржаваў, гэта прэзідэнт ці прэм'ер-міністр ці парламентарыі ажыццяўляюць знешнепалітычную дзейнасць у інтарэсах дзяржавы ці той большасці, якую яны прадстаўляюць, ці дзяржавы на міжнароднай арэне. Гэта тое, што называецца рэальная палітыка, рэальнае палітычнае дачыненне. Усё, што выходзіць па-за межы дзяржаўнай дзейнасці, ну, гэта не з'яўляецца тым, што можна назваць, не накладаецца на практычнае існаванне і функцыянаванне дзяржавы. Просто таму, што тая ж Светлана Тихановская, тая ж каардынацыйная рада ці той же кабінет не маюць рэальнай улады і не маюць ніякіх прадстаўнічых функцый, ну, рэальных. Прабачце, і іх дзейнасць не ўплывае на стан унутры дзяржаўнай палітыкі ці знешняй палітыкі Беларусі. Усё, што рэалізуецца па-за межамі Беларусі ў сённяшняй палітычным асяроддзі, гэта выключна сімвалізм. Гэта не рэальная палітыка, гэта сімвалізм, які не ўплывае на пазіцыю Беларусі, не ўплывае на яе развіццё, не ўплывае на стан унутранай палітыкі ці на стан знешняй палітыкі. На сённяшні момант уся ўлада, камусьці гэта не падабаецца, камусьці хтосьці можа гэта аспрэчыць, але гэта факт. Рэальная ўлада, тая ўлада, якая прымае рашэнні, якія адбіваюцца на лёсах мільёнаў, у тым ліку і дыяспары, знаходзіцца ў руках Лукашенка, які з'яўляецца дыктатарам. Каб давесці простую рэч, што менавіта тыя рашэнні, якія прымаюцца ў Менску, а не тыя рашэнні, якая умоўна ці яна прымае, ці не Тихановская, ўплываюць нават на жыццё і на лёсы дыяспары, з'яўляецца той факт, што рашэннем Лукашенка былі спынены консульскія паслугі для беларусаў, якія знаходзяцца за мяжой. Вось рэальнае рашэнне, якое было не ў інтарэсах беларусаў, не ў інтарэсах дыаспары, у інтарэсах выключна Лукашенка, вось было прынятае рашэнне. І паглядзіце, які быў адказ, што было, ну, якія рашэнні, якія паўплывалі на лёс там дзяржавы, магла прыняць там Тихановская, да ніякіх. Тыя рашэнні, якія былі звязаныя з лёсам беларусаў, якія застаюцца без пашпартоў, не могуць абмяняць нічога, не могуць ні прадаць, ні купіць нечага ў Беларусі,
ніяк гэта не ўплывае. Маёмасць, якую немагчыма прадаць у Беларусі для тых, хто выехаў, гэта застаецца фактам. Тыя ж самыя там праблемы з апастылямі, яшчэ іншымі рэчамі. Калі ідуць насустрач беларусам іншыя дзяржавы, урады, то гэта выключна з іх волі. Вось яны могуць адпаведныя дакументы там прыняць, тут толькі ў межах заканадаўства знову свайго, там, напрыклад, дакумент падарожжа палякі, які ўводзяць, то беларусы павінны яго рэгулярна абменьваць і чакаць. То бок, вось што азначае рэальная ўлада, вось што азначае рэальная палітыка, якая ўплывае за мяжой. Так, нават санкцыі, якія ўводзяць захад, гэта не санкцыі, якія ўводзяць Ціханаўская ці Латушка, гэта санкцыі, якія уводзяць, сыходзячы з уласных інтарэсаў і падыходаў палітычных, замежныя краіны. Тое, што, яшчэ раз падкрэслю, займаецца прадстаўнікі апазіцыі, ну, это міжнародны актывізм, так, вось. Ну, калі гэты актывізм міжнародны прыводзіць все ж таки да нейкіх пазітыўных вынікаў не на дзяржаўным, хай сабе ўзроўні, але для беларусаў, для дыаспары, для нейкіх структур, вот як сёння была навіна, што дамовіліся, што Еўрасаюз выдаткоўвае там новыя грошы на дапамогу палітвязням, но это ж все адно палітычным турызмам не назавеш. Ну, паслухай, я думаю, што гэта было б зроблена і без Ціханаўскай. Тое, што я таксама раніцай сказаў, дастаткова шмат актыўных беларусаў, якія арганізоўваюць нейкія ініцыятывы і намагаюцца размаўляць на дзяржаўным узроўні, на міждзяржаўным узроўні, без адсутнасці ці прысутнасці Ціханаўскай. Гэтая дапамога была і да 20-го года палітычным вязням, і розныя праграмы. Не трэба ўсё зводзіць да таго, што без Ціханаўскай нічога б не было. Всё б гэта на тым ці іншым узроўні і так існавала, і тыя праграмы б рэалізоўваліся. А шмат нейкіх там абетніц, абяцанняў рэальных, вось было абяцанне, там дамовіліся пра стварэнне ў Нарвегіі нейкага фонда на мільёны крон, ну і гэтага фонда няма. Так, дамовіліся пра тое, што чэхі будуць без праблемаў выдаваць візы для беларускіх студэнтаў. Бо тое, што разумееце, прыехалі, паразмаўлялі, сустрэліся, гэта ж не азначае, што быў падпісаны нейкая дамоўленасць. Нават Ціханаўская не мае фармальных падстаў дзеля таго, што каб нейкія дакументы падпісваць. Гэта выключна, бо дакумент, калі ён падпісаны, ён абавязвае два бакі на рэалізацыю нейкіх абавязательстваў, якія бяруцца тым ці іншым бокам, калі гэтыя дакументы парафіраваныя. А гэта проста вось добрай волі. Ну, дамовіліся, там сакратар нешта дапісаў на сустрэчы. Ну, добра, можа, мы так гэта і зробім праз некалькі месяцаў, паглядзім. То бок няма абавязательств таго іншага боку, які выконвае падпісанае пагадненне. Таму гэта выключна вусныя абяцанні, яны могуць быць рэалізаваныя, могуць не быць рэалізаваныя. Всё залежыць ад добрай волі тых жа еўрапейцаў ці палітыкаў у іншых краінах. Я не кажу, што ўсё трэба там спыніць гэтую міжнародны актывізм, нікуды не ездзіць. Не, гэта не павінна быць прыярытэтам. Это не павінна быць асновай усёй гэтай дзейнасці, якую на сённяшні дзень выконвае офіс. А на сённяшні дзень, калі мы паглядзім нават на гэтыя тэлеграм-каналы, паехалі туды, паехалі сюды, былі на той канферэнцыі, неважна, якія там арганізуюць форумы левыя ці правыя, Ціханаўская едзе да левых арганізацыяў еўрапейскіх, да правых арганізацыяў, да народных партый і гэтак далей. То бок гэта пераўтворваецца, безумоўна, ў нейкі такія ваяжы, якія не накладаюцца рэальна на сітуацыю, звязаную з дыаспарай. Некаторыя знову праблемы рашаюцца, але вырашаюцца вельмі цягуча, вельмі паступова і вырашаюцца толькі выключна урадамі нацыянальных краінаў, дзяржаваў. І тут якраз такі вельмі важна, каб лакальныя дыаспары былі актыўнымі, а яны
асабліва таксама не могуць браць удзел у нейкім актывізме, бо ўсё сканцэнтраванае вакол офісаў. Вось ёсць офіс, вырашаеце з офісам, вырашаеце праз офіс, і такім чынам усе гэтыя працэсы нават на лакальным дыаспаральным узроўні проста стапорацца, бо офіс гэтых праблемаў сістэмных, маштабных вырашыць проста не можа. А ствараецца ілюзія так, што вось нешта вырашаецца, рэальныя праблемы рашаюцца, але мы ведаем, што гэта зусім не так. Таму яшчэ раз падкрэслю, што ёсць сур'ёзныя праблемы унутры апазіцыйных структур, ёсць сур'ёзныя праблемы перспектываў існавання структур, асобных структур офіса ці дыаспары. І вось гэтыя праблемы, бачанне, як вырашыць гэтыя праблемы, вось іх няма. Умоўна кажучы, ўсё ж таки падсумоўваю, калі уявім сабе там ад заўтра з нейкіх прычынаў самі вырашылі там ці склаліся так абставіны, спынілі сваю там працу, існаванне, увогуле там разышліся па сваіх справах, офіс, кабінет, каардынацыйная рада, то беларусы гэтага не заўважаць, мала таго, больш за тое, як там на якім узроўні вырашаліся пытанні ці праблемы беларусаў за мяжой там з дапамогай іншых там замежных структураў, так яны і будуць вырашацца. Умоўна кажучы, як у свой час з палітычнай арэны сышоў Зянон Станіславович, так беларусы нічога не заўважылі і жылі сабе далей, так і тут тое ж самае будзе. Вырашаліся праблемы, і Зянон Станіславович не сыходзіў з палітычнай сцэны, раз, па-другое, канешне, была дыаспара ў розных краінах, нацыянальнай меншасці, у той жа Чэхіі, у Польшчы ствараліся ініцыятывы, якія намагаліся нейкім чынам прадстаўляць інтарэсы беларусаў, і гэтыя інтарэсы прадстаўляліся. Канешне, дзякуючы таму, што ў 2020 годзе гэты працэс актывізаваўся, узнікла даволі шмат ініцыятываў, якія існуюць і развіваюцца, нягледзячы на тое, без аглядкі на офісы. Я лічу, што беларусы дастаткова самастойныя, ініцыятыўныя, каб самаарганізавацца, калі ўзнікнуць гэтыя праблемы, стварыць, калі неабходна, нейкія лакальныя прадстаўніцтва і вырашаць гэтыя праблемы, не канцэнтруючыся ці не палягаючы на офісы ці кабінеты. Яшчэ раз падкрэслю, не трэба пазбаўляць беларусаў ініцыятывы і ініцыятыўнасці, якія даволі часцяком вырашаюцца самастойна самімі беларускімі прадстаўніцтвамі, арганізацыямі і дыаспары. Тут я згодны, што у прынцыпе нельга чакаць толькі, што хтосьці прыйдзе і вырашыць, і шмат хто з беларусаў так і робіць. У той жа самы час, да прыкладу, я размаўляў з беларусамі Іспаніі, дзе ёсць таксама вялікая праблема з атрыманнем дакументаў, легалізацыяй і гэтак далей, і яны казалі, мы тут са свайго боку, на сваім узроўні там зрабілі ўсё, што маглі, пагрухаліся ва ўсе, што магчыма, дзверы, нічога не атрымліваецца, і зараз усе спадзяванні, што ўсё ж таки будзе нейкая там сустрэча Ціхановскай з кіраўніцтвам Іспаніі, і нешта можа быць, не гарантавана, конечно, но нешта зварушыцца. Так ужо ж было ж некалькі візітаў і сустрэчаў у Іспаніі з прэм'ер-міністрам, дагэтуль не вырашана, як з Чэхіі. Бо яшчэ раз скажу, што гэтыя дамовы, калі яны не падпісаныя, калі яны неафіцыйныя, калі гэта не дамова, а проста прыехалі з візітамі, паразмаўлялі пра праблемы, яны не абавязковыя для выканання. З таго боку, іншага боку. Гэта трэба разумець, што ніякай рэальна палітычнай функцыі, калі за плечамі стаіць дзяржава, у Ціхановскай, на жаль, няма. І нават, разумееце, яшчэ ў чым праблема, што статусу, калі б, напрыклад, урад умоўна быў створаны не ў 22-м годзе, вось тое, што мы называем АПК, а створаны быў у 20-м годзе, і ён быў бы фармальна, статусна прызнаны за мяжой, то бок калі структура гэта прызнана як рэальнае прадстаўніцтва, тады з ёй можна падпісваць нейкія там дамовы, пагадненні умоўна, хаця б на такім уступным узроўні. Тады гэта ўжо нейкі суб'ект
А заходнікі так ці інакш, якія б там статусы не былі, гэта самастатусы. Там прэзідэнт-элект, ён ніякага юрыдычнага значэння не мае. Ні прававога, ні міжнароднага, ні юрыдычнага, толькі сімвалізм. Заходнікі, тыя людзі, якія кіруюць дзяржавай, якія прымаюць рашэнні, успрымаюць і кабінет, і каардынацыйную раду, і Ціхановскую проста як НДА. Як грамадскі актывізм дэмакратычны. Ну, добра, што вы змагаецеся за там правы чалавека. Ну, так, гэта Беларусь праблема. Для Іспаніі праблема гэта не Беларусь. Это праблема той же Алжир, Марокко, Сярэдземнае мора. Уласныя праблемы, сепаратызм, што ім там тая Беларусь. І прычым гэта знову не статусны, фармальна прававая структура, гэта проста актывізм грамадзянская супольнасць. І ўсё, толькі грамадзянская супольнасць. Я пагаджуся, грамадзянская супольнасць. І, безумоўна, тут спрачацца не даводзіцца, што няма краіны за спіной, дзяржавы за спіной, і таму, безумоўна, як да НДА стаўленне. Але з іншага боку, ну, ось просто на прыкладзе медыйнасці. Калі там Зміцер Лукашук ці Павел Усаў з медыйнага прастору выпадае з той ці іншай прычыны, праходзіць там 2-3 дні, 5, і пра іх забываюцца. Ну, такая рэчаіснасць. Тая ж самая сітуацыя і тут. Можна, конечно, крытыкаваць, казаць, што не дзяржаўна, няма ніякіх там узроўняў пагаднення, але калі вось гэтых сустрэч не будзе і вушы не будуць пастаянна говорыць Беларусь, беларусы палідзняволеныя, тое сё. Хаця бы, а так бы і забыліся і ввогуле махнулі. Будзе стомленасць, тое ж самае, нягледзячы на тое, што украінцы ўвесь час кажуць пра праблемы Украіны, укладаюць у вушы ўжо стомленасць на захадзе, у заходніх краінах. Ну так, у некаторых гарадах там Францыі ці Іспаніі, Нямецчыне там на праспектах вывешваюць украінскія сцягі як прыгадванне пра Украіну. Але мы ўжо назіраем гэтую стомленасць той жа Польшчы. Ну, безумоўна, але калі б не гэтыя нагадкі, то эта стомленасць 2 гады таму, можа, наступіла бы. Ну, а так, хоць нейкая дапамога і падтрымка ёсць. Яна, яшчэ раз кажу, калі мы кажам пра нейкія там міжнародныя структуры, яна, гэтая падтрымка будзе. Па-другое, нагадвалі, не нагадваць і будуць нагадваць пра Беларусь самі беларусы. Гэта задача ўсёй беларускай супольнасці і дыаспары, а не трэба яе зводзіць да Ціхановскай. Яна гэтых задач не вырашыць. Калі ўжо зараз пра Беларусь забываюцца і трэба сустракацца з каралём, з каралевай, каб каралю-каралеве прыгадаць пра Беларусь. Ну, прабачце, гэта ўжо тады, а ідзе ж гэты запас капітал, які быў 5 год, што ён ужо не працуе. Так, ён не працуе, бо ўзнікаюць іншыя праблемы, узнікаюць міжнародныя крызісы. Зараз шмат такія еўрапейскія краіны, дзе стаяць сацыялістычныя партыі левыя, яны займаюцца праблемай, іх больш хвалюе праблема газа, а не праблемы Беларусь і дзяцей палестынскіх. І зараз ось ужо іншая хваля і крызіс, сутыкнення якраз такі міжнароднай супольнасці з палітыкай Трампа і палітыкай Ізраілю у дачыненні да Палестыны, а не Беларусь. Канешне, яшчэ раз скажу, што у любой дзейнасці ёсць эфект, ёсць плюсы, але ёсць тыя праблемы і задачы, якія трэба вырашаць унутры нацыянальнай беларускай супольнасці, неяк рэфармаваць, трансфармаваць, хаця я не бачу зараз абсалютна ніякіх шляхаў выхаду з таго крызісу, які склаўся унутры дэмакратычнай супольнасці, унутры гэтых інстытутаў. Ну, фактычна адбылася вось гэтае унутранае закасцяненне, унутраная вось функцыянальнасць дзеля сябе, дыаспара функцыянуе дзеля сябе, і ўжо такае ўзаемнае дыстансаванне адбываецца. Добра, давайте да іншых тэмаў перайдзем. Дарэчы, вот тут ваши меркаванні уразілі наших гледачоў. Яны нават пишут такое: бачна па Усаву, як метадычкі ФСБ КДБ мяняются.
вот бачце, і вас запісалі ў агентуру. Магчыма, там хтосьці лепей ведае, што ж там напісана ў гэтых метадычках. Добра, гаспадар Павел, я читаю ваш телеграм-канал регулярно, як і вы регулярно приходите на наши эфиры. Дарэчы, раю ўсім подписываться на телеграм-канал Павла Усова. Вось тут вось у нас ёсць спасылачка на яго. Ну і безумоўна, ўжо калі кранули гэтае пытанне, не забывайте подписываться на YouTube-канал Еврорада і наш новый YouTube-канал Навокал. Ставьте падабайкі, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. У вас выйшло там такі праграмны артыкул, аж там на 3 сторонкі, не змясцілася ўсё адным допісам с назвай такой «Что такое...» Что это тут у меня такое? Что такое самые жесткие санкции? Что такое зрабіць режиму балюча? Я не буду пераказывать увесь сэнс гэтага артыкула. Ён досыць грунтоўны, вялікі, падпункты, подзагалоўкі і гэтак далей. Таму заходзьце, паглядзіце, пачытайце. Я звярну увагу на канцоўку, таму што яна вельмі добра ўпісваецца у наши апошніх некалькі тыдняў дыскусіі, якую вельмі актыўна ідзе ў грамадстве паўсюль, пачынаючы ад палітыкаў, заканчваючы дываннымі экспертамі ў сацыяльных сетках. Такім чынам, у нашай сітуацыі ёсць дзве магчымасці: працягваць верыць у хуткую перамогу ці выцягнуць як мага больш людзей праз перамовы. Лічу, што ў дадзеных абставінах апошняе, таму варта рэальна ацэньваць сітуацыю, рэсурсы і магчымасці, не сабатаваць і не падрываць гуманітарныя кірунак высілкі людзей, якія спрабуюць ратаваць людзей ад перамовы. Ну і гэтак далей. Яшчэ раз, калі ласка, зайдзіце, почытайце. Сапраўды у нас на сёння вось толькі две магчымасці, два варыянта. Ну, я іншых не бачу. Магчыма, у вас ёсць пункт гледжання, якія яшчэ ёсць варыянты. Думаю, што відавочна гэта для кожнага, нават прыхільнікаў санкцый, што рэальных механізмаў для палітычных перамен у Беларусі на сённяшні дзень, вось на сённяшні дзень у руках апазіцыі ў Еўропы няма. Гэтыя механізмы так ці інакш звязаныя з вайной ва ўкраіне, са зменамі рэжыма ў Расіі, а гэта доўгатэрміновая перспектыва. Перспектыва, ну, не аднаго, а можа некалькі год. Канешне, у гэтым перыядзе можа і Лукашенко памерць, але гэта ўсё знову там спадзяванне на чорных лебядзей, але тых інструментаў, пры дапамозе якіх мы можам уздзейнічаць на Лукашенко і рэальна рабіць яму балюча, бо рэальна Лукашенко мы балюча не робім. Гэта, ну, тое, што шмат выкарыстоўваецца для таго, каб людзей звадзіць у зман. Я яшчэ раз падкрэслю, што персанальна Лукашенко ад санкцыяў не цёпла, не холодна. Ён адчувае сябе ў камфорце, ён не галадае, ён дазваляе сабе на дзяржаўным самалёце летаць у краіны недэмакратычныя, калі пажадае, то бок рэальна ўсё гэта трэба перакладаць на тых людзей, якія сядзяць у вязніцах. Вось тым людзям балюча. Яны галадаюць, яны ў холадзе, яны хварэюць, і вось гэта тая рэальнасць, з якой мы павінны мець дачыненне. Нават калі санкцыі будуць там задушваць паступова беларускую гаспадарку, Карпенкову, Карпенка ці Качанавай кепска ад гэтага персанальна не будзе. Бо мы кажам пра персаналізм. Яны з голаду не памруць, яны на вуліцы не апынуцца. Ну і, канешне, спадзявацца на тое, што нейкім чынам пачнуцца галодныя бунты, то трэба зразумець, давесці краіну да стану, ну, не ведаю, там, Руанды ці Самалі, якія там пераўтварылася failed state, і зараз піраты там не зараз, ну, некалькі год назад займаліся грабежамі. Вось тое, што мы можам апісаць на сённяшні дзень як рэальнасць. Што ў гэтых умовах? Ну, ёсць две мэты, так, гэта зрынанне рэжыма, перамены. Рэалізаваць гэтую мэту на сённяшні дзень мы не можам.
не можам, як нават захад, это толькі калі пачнецца маштабная падтрымка Украіны, Украіна на працягу там 3-5 месяцаў пераможа Расею, вызваліць, там адбудзецца калапс, то тут ужо санкцыямі, без санкцый у дачыненні да Беларусі так будзе калапс. Самі па сабе санкцыі, вось калі іх уводзяць, новыя, нават увесці эмбарга, гэта перспектыва задушвання гаспадаркі на некалькі некалькі год, там, десятигоддзі нават. Другая праблема – гэта рэальныя людзі, якія сядзяць у вязніцах і штодня дадаюцца новыя. Вось як быць з імі? Сказаць ім, вы пачакайце, мы зараз вас вызваляць не збіраемся, вось, магчыма, праз 5 год, магчыма, праз 10 год санкцыі дадуць плён, тады вы выйдзеце. Альбо давайте ўсё ж таки паставім прыярытэт на сённяшні дзень, сыходзячы з нашых ресурсаў, магчымасцю варта памяняць прыярытэты, не ў сэнсе прыярытэты, а разуменне сітуацыі, што першым прыярытэтам павінна быць вызваленне палітычных вязняў. А санкцыі яны не працуюць на вызваленне, яны ад пачатку уводзіліся не дзеля таго, каб вызваляць палітычных вязняў, а дзеля таго, каб змусіць рэжым Лукашенка да пераменаў, спыніць рэпрэсіі, потым міграцыйны крызіс, потым самалёт, потым вайна. То бок палітычныя зняволеныя гэта былі як бы спадарожныя страты. Вось яны ёсць, бо ёсць рэжым. Вось мы зменім рэжым, тады іх не будзе. Таму трэба ўсе сканцэнтравацца на змены рэжыма і вось біць па рэжыму. А прайшло 5 год, зрухаў ніякіх няма, рэпрэсіі працягваюцца. Тым больш Беларусь уцягнута ў вайну, Беларусь стала рэсурсам Расеі. То бок гэтая мэта стала недасяжнай. Застаецца тады пытанне, што рабіць з палітычнымі зняволенымі. Няхай чакаюць, ці ўсё ж такі запусціць нейкія перамоўныя працэсы коштам невелізарных саступак. Саступак, але не сістэмных саступак. І ніхто не кажа пра там сістэмныя саступкі, а паступовыя, пакрокавыя, абмен, дыпламатычныя кантакты на новых выпушчаных палітычных зняволеных, паслабленне санкцый у дачыненні да шэрагу прадпрыемстваў не узброенага комплексу і ратаваць людзей. Калі палітычныя зняволеныя стануць прыярытэтам для і тых, хто ездзіць па замежжы, Ціхановскай і Латушкай, і прыярытэтам для тых, хто прымае палітычнае рашэнне ў Еўропе, тады і падыходы зменяцца. Пакуль што дамінуючы падыход, прыярытэт – гэта змена рэжыма. Яшчэ раз падкрэслю, гэты падыход, ён вельмі добры, але на дадзеным этапе нерэалізуемы. Чаму я ўжо напісаў. Таму трэба проста паставіць у галаву угла, зрабіць прыярытэтам гэта нават не змушэнне, бо змусіць Лукашенка это знову няма інструментаў. Там няма снайпера, які будзе казаць, што калі ты там вось не выпусціш гэтых людзей, мы там пусцім дроны или цябе застрэлім. Няма чым шантажаваць Лукашенка. Так, заваліцца беларуская гаспадарка, але ад гэтага не заваліцца рэжым. Трэба гэта разумець таксама. Ёсць такія рэжымы, якія існуюць у галадуючых краінах і вельмі добра сябе адчуваюць, той же Камерун, дзе будуць новыя прэзідэнцкія выбары, там 80 з нечым год, амаль 90 прэзідэнту, вось он будзе до 99 кіраваць краіны. 99 год, он самы старэйшы, самы стары дыктатар у свеце. Калі ласка, все як бы это Афрыка. Дзіўныя павароты гісторыі палітычнай, бачыце, ніколі не чакаў, што пазіцыі і стаўленне і бачанне, скажем, бабарыканцаў, якіх лічаць ледзь там не стаўленнікамі Крымля, з аднаго боку групы Кавалеўскага, з другого боку і вольнай Беларусі на чале з Зеноном Станіславовичам супадуць і мэты будуць падобныя. Мэта усіх адна, проста прыярытэты розныя.
мы сыходзім з вольная Беларусь, Зінос Ніславіч, мы сыходзім з разумення, што няма тых ресурсаў на сённяшні дзень, каб зварушыць сітуацыю ў Беларусі, каб знішчыць Пуціна. Гэта рашэнне, якое будзе прымаць ЗША, а Еўропа дыстанцуецца ад гэтых рашэнняў. І ўся палітыка Еўропы, Захаду на сённяшні дзень скіраваная не на тое, каб Украіна выйграла, а на тое, каб Украіна не прайграла. А гэта ўжо, разумееце, гэта не барацьба на змену і на зрынанне рэжыма Пуціна. І калі ёсць такі там фундаментальны, вось мы сыходзім з фундаментальны праект Еўропы і Захада. Гэта каб Украіна не прайграла. Не каб знішчыць рэжым Пуціна, разумееце, а каб вось Украіна не прайграла. Дамовімся, знову будзем з Пуцінам весці перамовы. Як у гэтых умовах вы, тыя, хто вось за перамогу да апошняга палітычнага вязня, мы будзем весці перамогу супраць рэжыма Лукашенка. Як у такіх умовах памяняць рэжым Лукашенка? Немагчыма, бо агульная кан'юнктура геапалітычная не накіраваная на тое, каб памяняць рэжым Лукашенка. Для нас тады застаецца асноўнае пытанне ратаваць людзей. Якім чынам вось мы тут і падыходзім, то есть давайте акумулюем, то есть можна это адным словом сказаць, перамовы? Я лічу, што не варта там казаць такіх словаў, ужываць перамовы, но я лічу, што кантактныя сустрэчы, магчыма, перазагрузка нейкіх дыпламатычных суадносінаў, размарозка дыпламатычных адносінаў. Таксама шмат залежыць ад таго, што будзе рабіць Лукашенка. У ягонай, мы ўжо неаднакратна пра гэта казалі, волі нейкім чынам палепшыць адносіны з Польшчай. Просто зараз мы з Польшчай, Літвой знаходзімся, я кажу пра Беларусь, у стане халоднай вайны, рэальнай халоднай вайны, дзе там сцягнуты войскі, дзе на мяжы увесь час адбываюцца сутыкненні. Вось Лукашенко дастаткова проста пачаць затрымліваць мігрантаў і пачаць нейкія кантакты, а з боку Варшавы і з боку Вільні дастаткова пагадзіцца хаця б на першы крок, гэта адчыненне чыгуначных спалучэнняў. Проста каб крок па кроку. Калі удасца нейкім пакетным прыняць рашэннем разгрузіць сітуацыю, гэта добра, але мы бачым, што тут яшчэ фактар Расіі вельмі важную ролю гуляе, і тут усе чакаюць, што з гэтымі вучэннямі будзе, нягледзячы на тое, што яны будуць адцягнуты ад мяжы з краінамі НАТО, гэта абсалютна нічога не вырашаюць, чаканні даволі такія напружаныя, што гэта можа быць чарговая правакацыя і гэтак далей. Але я кажу, што трэба, каб таксама на Захадзе з'явіліся людзі з палітычнай воляй, якія не будуць цурацца гэтых кантактаў, гуманітарных кантактаў, і зняццё напружанасці ў адносінах. Гэта ніякае, знову забегаючы наперад, гэта ніякае непрызнанне Лукашенка, гэта ніякае несаступкі для рэжыму, бо яшчэ раз скажу, што ад гэтага рэжым сітуацыя агонага не будзе кантактаў, ці будзе не палепшыцца і не пагоршыцца. Гэта выключна пытанне, звязанае з тым, каб выцягнуць як мага больш людзей з вязніцаў, з жудасных умоў. Яшчэ раз падкрэслю. Гэта не паўплывае нават, калі распачнецца больш інтэнсіўны дыялог, будуць выпушчаны палітычныя вязні, рэпрэсіі не спынуцца. Гэта таксама трэба разумець. Рэжым не вернецца да палітыкі ліберальных адносінаў унутры грамадства, не пашырае прастору для дзейнасці нейкіх супольнасцяў грамадскіх Украіны. Не, змены не наступіць. Ён застанецца неотаталітарным, монататалітарным рэжымам, які не дапусціць палёгкі ў палітычным сэнсе. Але умоўна кажучы, выцягваць людзей трэба хаця б дзеля таго, вот так сказали адні, што вот вы кажаце, што вот выцягнули 2, а на гэта месца пасадзілі 3. Но калі б мы іх не выцягнули, то рэпрэсіі ўсё адно працягваюцца, і на гэтым месцы сядзелі 5. Канешне, так яно і будзе. Гэта не можа пайсці, бо таксама для сістэмы палітыка рэпрэсіі, яна вычарпаная.
вычарпальная, яна патрабуе больш рэсурсаў, яна патрабуе значна большага апарату, адсочванне, суды, вязніцы, гэтак далей. Рэпрэсіўныя сістэмы, яны, канешне ж, самі сябе з'ядаюць, але гэтае з'яданне, знову, оно можа быць працягнута на гады. Гэта як у Савецкім Саюзе. Адных дысідэнтаў абмянялі, як Буковскага на Карвалана, так, а десяткі іншых пайшлі сядзець у псіхіятрычных шпіталях. Ну так гэта ж не азначае, што не трэба хаця б кагосьці выцягнуць. Умоўна, могуць забіць 100, але могуць забіць 90, так, хаця б 10 выратаваць. Я звярнуся яшчэ раз да вашага допісу ў тэлеграм-канале. Калі ласка, зайдзіце, паглядзіце. Вялікі, мы ўвесь яго не пераказваем, але я наўмысна трэці пункт, які вы пералічвалі, што трэба варта рабіць у дадзенай сітуацыі, каб зараз яго асобна ўсё ж таки разгледзець. Вы пішаце: увесці мараторый на пустыя безадказныя выказванні і пагрозы. Гаага, кол, віселіца, пакаранне. Гэта жыццё нікому не ўратуе. Лукашэнку не заб'е, але стан рэчаў для тых жа зняволеных пагоршыцца. Сапраўды, вы лічыце, што, скажем, выказванне з аднаго боку Латушкі пра Гаагу, з другого боку Ціхановскага там пра кол, там пра ўсё астатняе, ну і іншае, можа быць, іншых людзей, нейкія такія жорсткія выказванні, яны што, уплываюць на рашэнні, там нейкія, я не ведаю, на стан перамоваў па вызваленні? Я думаю, уплываюць. Ну, і Лукашенко регулярна адсылаецца да таго, хто там, той же Латушка кажа, Ціхановскі, відавочна, што гэтае выказванне персанальна для яго прыніжальнае, так? У нейкіх іншых умовах, калі няма ў Беларусі там закладнікаў, десяткі людзей не церпяць, ну, яно як бы так папулістычна, медыяльна мела б сэнс. Але калі яны не прыводзяць да, скажем, знішчэння ці аслаблення рэжыму, а наадварот прыводзіць да таго, што Лукашенко імкнецца даказаць, што ну раз, добра, я помшчуся на іншых. Вас вызваліў, вас не дацягну, але сістэма будзе, скажем, рэагаваць такім чынам у дачыненні да тых, хто яшчэ не затрыманы, альбо той, хто знаходзіцца ў вязніцах. І вось, паглядзіце, адбылася такая літаральна кропкавая палёгка, выпушчаны былі палітычныя вязні, і знову пасля вось гэтай хвалі, якая пачалася пасля вызвалення, ну, мы пакуль што не назіраем далейшых кантактаў, але ў Беларусі пачалася новая хваля рэпрэсій у дачыненні да тых, хто быў там задзейснены, удзельнічаў у пратэстах 20-го году. Нібы ўжо супакоіліся, так, а тут я лічу, што гэта якраз такі дэманстрацыя таго, што ну, у нас яшчэ ў базе 150 000 чалавек, і любога мы можам у любы момант паслаць на нары. Давайте там далей працягвайце свае пафасныя выказванні. Гэта дэманстрацыя сілы. Вы думаеце, вы мне робіце балюча? Ну, вось паглядзіце, як вы мне робіце балюча, калі ласка. Десяткі людзей пайшлі сядзець. Таму я лічу, што так, вось гэтае выказванне, не злаваць дзеда, калі б гэтае злаванне прывяло да інфаркта, так добра, можна было б там выказванне гэтае працягваць, пасылаць у сусвет гэтыя словы. А калі гэта адбіваецца рэальна на жыццях людзей простых, а ніяк не адбіваецца на сістэмы, то я не бачу ніякага палітычнага сэнсу. Спадар Павел, я разумею, што, скажем, на сістэме гэта таксама не адбіваецца, але ці не падаецца вам, што вот як вы кажаце, увесці мараторый на пустыя безадказныя выказванні і пагрозы, што гэта тычыцца не толькі там, умоўна кажучы, там Латушкі, Ціхановскага, там я не ведаю каго яшчэ, хто там пагрозамі кідаецца, але і другога боку, які пачынае не проста крытыкаваць, а накідаваць, абражаць і гэтак далей. Ну, мы ізноў
здалеку звяртаемся да пэўных допісаў Зенона Станіславовича пры ўсёй павазе, але часам ствараецца такое ўражанне, што чалавек наўмысна закідывае для расколу і раздраю стварэння. Эфект, вынік папярэдніх слоў. Яшчэ раз падкрэслю, што, канешне, трэба трымацца ў межах і не дазваляць эмоцыям панесці, але калі падаецца, што вось працэс ён запушчаны і можна было б вызваліць яшчэ больш людзей і невядома чаму і невядома з якой мэтай робяцца такія дэкларацыі, што маўчаць мы не будзем, хаця амерыканцы мяне папрасілі, што калі гэта робіць, просіць Лукашенка, я не збіраюся, я кажу пра Ціхановскага, трымаць сябе ў руках, я буду працягваць барацьбу, калі ласка, можна працягваць без нейкіх пафасных выказванняў, ніхто ж барацьбу не, наколькі яна магчыма ў замежжы не замінае весці, але трэба, думаю, на першае месца ставіць людзей, якія і лёсы людзей, якія знаходзяцца зараз за кратамі. Вось што павінна быць прыярытэтам, і думаць пра іх і намагацца стварыць такія ўмовы, пры якіх яны будуць як мага хутчэй вызвалены. Яшчэ раз падкрэслю, што якімі б цяжкімі санкцыі не былі для сістэмы, гэта не вырашыць лёсаў палітычных вязняў, бо такія сістэмы яны будуць паміраць, але паспеюць забіць дзесяткі невінаватых людзей. Толькі вайсковым чынам, як з Нямецчынай гэта было, лагеры былі вызвалены толькі тады, калі была разбомблена Нямецчына і калі і савецкія, амерыканскія войскі укрочылі ў Польшчу, а потым у Нямецчыну. Толькі ў такім выпадку. Калі ласка, я толькі за, каб у нас была падрыхтаваная армія, і заўтра яна укрочыла ў Беларусі, вызваліла ўсіх. Вось гэта мет. Нягледзячы на тое, што і санкцыі былі, і сур'ёзныя ізаляцыя Нямецчыны, толькі вайсковая параза вызваліла мільёны людзей, а мільёны былі забітыя з лагероў смерці. І калі ласка перанесці вось гэты досвед на тое, што адбываецца ў Расіі, на тое, што адбываецца ў Беларусі. Гэта, канешне, Беларусь, гэта не нацысцкі, не гітлераўскі рэжым, але той аўтарытарызм і таталітарызм, ён антычалавечы. Толькі вайсковым чынам, там, пераваротам, рэвалюцыі, знову на гэта няма рэсурсаў, на пераварот ніякіх там рэсурсаў, гэтай ілюзіі нічога не будзе. Ўсё войска лаяльнае, збольшага афіцэрства, міліцыя лаяльна Лукашенка, прапаганда працуе. Гэта не той 20-й год. Яны зразумелі, што вось, рэальная сіла, нават тыя, хто вагаўся, зараз ужо працуюць утрая больш на сістэму, чым яны гэта рабілі да 20-го году. Таму толькі вайсковая параза Пуціна, вайсковая параза Лукашенка вызваліць людзей. Калі мы разважаем у такіх катэгорыях. Калі ў нас рэсурсаў ніякіх іншых няма, ну давайте без прызнання, без піетэту сур'ёзна размаўляць і разважаць на тое, каб вызваліць людзей, не гандлюючыся сваімі прынцыпамі, так. То бок гэта не, яшчэ раз падкрэслю, не прызнанне Лукашенка, не прызнанне ягонай улады, але дзеянні, якія палепшаць сітуацыю гуманітарную людзей, якія зараз рэальна трацяць сваё жыццё ў вязніцах. Давайте на завяршэнне момант, на які тут звярталі ў нас увагу і ў каментарах. Той же самы Алекс Маркін пісаў пра гэта той нюанс, які я таксама вынес у загаловак да анонса, што стаіць у нас на сайце. Фактор войны. Вось і пра гэтую момант казаў у нас у размове у інтэрв'ю і Франак Вячорка. Маўляў, тыя, хто выступае за нейкія там перамовы з рэжымам, мусяць улічваць фактор войны. Ну, хотя бы з таго пункту гледжання, што калі там здымаюцца там ці прыпыняюцца нейкія санкцыі, гэта дае магчымасць больш Лукашенку дапамагаць Расіі праз розныя там пастаўкі зброі, там і гэта, ну, не зброя, ўсяго астатняга. Ну, і гэта адзін момант, ну, бо гэта шырокі спектр фактор войны. Вы улічваеце яго вот падчас? Абсалютна, і гэта маніпуляцыя чыстая, што вы улічваеце фактор войны.
Ну які умоўна уплыў на фактор вайны можа зрабіць палёгка ў камунікацыях там чыгуначнага транспарту паміж пасажырскага паміж Польшчай і Беларусю, Польшчай і Літвой. Другі момант, ніхто не кажа пра зняццё ўсіх санкцый. Гаворка вядзецца пра палёгку ў дачыненні да прадпрыемстваў, якія не маюць стратэгічнага значэння і не працуюць на расійскі ВПК. Такія прадпрыемствы, як МЗКТ, там нават ніхто не кажа пра зняццё санкцый у дачыненні там да Нафтана ці да Новаполацкага нафтаперапрацоўчага заводу, якія спалучаны з расійскім ВПК. Гаворка вядзецца пра нестратэгічныя прадпрыемствы. Это першы момант. Другі момант, дыпламатычныя кантакты, якія для Лукашенка сімвалічна-псіхалагічна маюць нейкае значэнне, яны могуць мець таксама свой уплыў. Гэтыя перамовы, нават размова там з Келагам для Лукашенка ў псіхалагічным стане, для псіхалагічнага аспекту мела вялікае значэнне. Ён вось пайшоў на такі крок, што нават там выпусціў Ціхановскага. Будзе больш такіх кантактаў, а Лукашенка, як любы дыктатар, ён самалюбны, то нават на гэтым узроўні ўжо будзе нейкі працэс вызвалення. Ну, паспрабуйце гэты накірунак. Ніхто ж не кажа пра тое, што вось зараз усе санкцыі там выключыць. Я разумею матывацыю і Вячорка, і атачэнне, бо як толькі пачнуцца дыпламатычныя умоўна дыпламатычныя кантакты з рэжымам Лукашенка, статус прадстаўніцтва апазіцыйных структур Ціхановскай адразу панізіцца. Бо будуць ужо размаўляць наўпрост з Лукашенка, а не з Ціхановскай. Гэтага, я лічу, апасаюцца, баяцца прадстаўнікі офіса. Яшчэ раз кажу, калі будуць людзі сыходзіць з пазіцыі тых, хто зараз знаходзіцца ў вязніцы, яны будуць разважаць па-іншаму. Ніхто санкцыі, яшчэ раз падкрэслю, ніхто не выступае за зняццё санкцый, якія могуць паўплываць на паляпшэнне функцыянавання сістэмы ВПК Расіі, хаця і без гэтага тыя ж інтэгралы і іншыя прадпрыемствы нейкім чынам працуюць і прадукуюць даволі шмат элементаў для сістэмаў навігацыі і навядзення для расійскіх дронаў, якія запускаюць амаль штотыдня па 500, па 600 штук. Так задайцеся пытаннем, адкуль гэта ідуць запчасткі. З Китая ідуць, так увядзіце санкцыі супраць Китая. Не, неяк баяцца з Китаем уваходзіць у вайну, а выратаваць пару дзесяткаў беларусаў, ну то глядзіце на гэтых людзей праз прызму вайны. У нас ёсць свой інтарэс, мы павінны ратаваць людзей, шукаць магчымасці, каб гэтых людзей выратаваць. І Франак Вячорка, які кажа пра фактор вайны, пацверджвае той факт, што санкцыі на сітуацыю з палітычным вязнем, на сітуацыю з рэпрэсіямі ніяк не ўплываюць. Это ўсё ў кантэксце ваенных дзеянняў і просто трэба лічыцца з такім падыходам, калі з падыходам Вячорка, лічыцца з тым, што нашыя палітычныя вязні будуць стратамі неабходнымі ў вядзенні вайны. Тым не менш, тая ж самая Украіна вядзе перамовы і выцягвае сваіх вязняў, абменьвае з ваеннапалоннымі. А мы вось чакаем, пакуль Захад увядзе нейкі цудоўны пакет санкцый, Лукашенка так аж стане балючы, што он есть перастане і выпусціць усіх зняволеных. Але гэта байкі, гэта няма цудоўных санкцыяў, няма цудоўных інструментаў. Альбо перамога над рэжымам Пуціна вайсковая, ну, альбо вось перспектывы некалькі гадоў чакання і працягвання каната. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу сённяшнюю сустрэчу. Дарэчы, даем адказ таму ж самому Маркіну, які, спасылаючыся на нейкія звесткі ў нейкіх тэлеграм-каналах, кажа, што часцей за ўсё з вялікім адрывам Усаў бывае на Еўрарадыё. Так вось, Усаў уваходзіць у пул нашых экспертаў разам з Розай Турарбекавай, Александром Фрыдманам і Александром Кныровічам, якія
штотыднёва раз на тыдзень прыходзяць до нас у студыю і удзельнічаюць у сваіх, вядуць свае аналітычныя праграмы нароўні раз на тыдзень. Таму быць значным атрывам усаў у гэтай спіскі не можа пры ўсім яго жаданні магчымым. Таму дзякуй вялікі. Яшчэ раз нагадываю ўсім, подписывайтесь на телеграм-канал Павла Усова, слухайте нас, подписывайтесь на YouTube канал Еўрарадыё, расширвайте, калі для вас гэта бяспечным. До сустрэчы. Жыве Беларусь.